Музыкантаў Александра Памідоровай і Уладзіслава Наважылава затрымалі вечарам 19 верасня адразу пасля імправізаванага дваровага канцэрта ў адным са сталічных спальных мікрараёнаў. Абодва прызнаныя былі вінаватымі ва ўдзеле ў несанкцыянаваным масавым мерапрыемстве і пакараныя 8 суткамі. Ці гатовыя былі музыкі да сутак, як ацэньваюць свой турэмны досвед, мы сёння і пагаворым вось з маімі гасцямі. Побач са мной два рок-ідала. Ну ладно, идол розницу. Идол и после тут криминальный круг. Криминальное коло, знаете, сустрэлся, як кажуць, гадзінка ў радасць, чыфірок у слады. Панабраўся, карацей кажучы, лідар гурта Памідораў Александр Памідораў і фронтмен гурта Гудставер Уладзіслав Леслі Наважылаў. Сапраўдны бог цяжкога металла. Вось ідол тут толькі адзін. Дзякуй за фронтмена, нарэшце. Так я ж памятаю. Дарэчы, на гэтым і палягала тое, як мы сабе паводзілі спачатку ў завадскім раўсе, а потым ужо на Крэсціна. Таму што, значыцца, фронтмен, усё, значыцца, там, ну, калі можна распавесці, пабралі нас, і пратакол у нас быў агульны. І пратакол у нас быў агульны, але спісаны з майго пратаколу. І, значыцца, і прапаноўвалі, ну, калі там пад мяне, ну, дык што, граў на гітары, конечно, спяваў песні. Ну, конечно, я там пасмяяўся наконт таго, выкрыкваў лозунгі падчас спявання песен, гэта, конечно, смешна, але ну што ж зробіш. А потым аналагічны пратакол падсоўваюць Леслі. І тут пачынаецца ўсё такое. Я нічога не падпішу. Што я нічога не падпішуся. Ну да ладно, все это сам. Я нічога не буду пісаць, гэта лухта. Хлопцы на смех падымуць. Што это будзе смешна, таму што што я граў на гітары, так. Ну ты ж музыкант, яму менты кажуць. Так, я музыкант, я вакаліст цяжкого металічнага гурту, але я вакаліст, я на гітары граць не ўмею. Ніколі не граў, а ніколі не граў. У 93-м годзе басу. І гэта цягнулася ў завадскім, а потым гэта працягнулася на Крэсціна і падчас суду. Двухсерыйны суд. Это быў цалкам алес. Тое, як Леслі клаў на іх усіх, гэта было чуваць на ўвесь паверх, дзе адбываўся гэты суд. Ну, дарэчы, гэты суд праз скайп, гэта суцэльны паноп. Так, давайте мы ўсё ж таки по парадку, да. Давайте з самага пачатку. Вот як вы апынуліся там на Ангарскай у гэтым на гэтай дваровой сустрэчы? Ну, Леслі там жыве. Не, ну я пачну з самого пачатку, калі у нас ідэя ўзнікла не вельмі нагода, у нас была такая радасная. Гэта пачалось з таго, мы перасекліся на пахаванні Юры Наумова 16-го. І каб неяк абстрагавацца ад гэтай вельмі цяжкая страта, я прапанаваў, слухай, кажу, у нас вось ёсць просто магчымасць неяк так, карацей, у нас там камуніці, прыедзеш, паіграеш на гітары, ну, Саша, ну давай. Я кажу, конечно. Вось, а там ужо, гэта была справа тэхнікі, дамовіцца, вось гэтая субота, там быў жаночы марш, там быў мотапрабег салідарнасці, я праехаўся ў мотапрабеге, меня отделили от Калены, штрафанули за ТО, отпустили. Я потом выяснил, что потом было вельми болюче. Добро, что меня оттуда вытащили. Мог и на 15 залететь. Ну, потом я расповеду. Вот, я... Но вынику все равно склалось. Так. Ну, и я таки, кай, все, связался с хлопцами, мотобратами, кажу, все, меня сняли. Я поехал домой. Насамрэч, я приехал домой, налил себе кавы, я созвонился с Саней, домовились, я каву попил, поглядел новины, ну, там нечто творится. Ну, это же Беларусь, это нормальная справа, что творится. И поехал за Саней. Вось, взял его, посадил, поехали мы... Где трэпку? Так, я с собой 2 камеры взял, 3 камеры, одну GoPro и 2 Canon. Ну, мы едем, и так, ну, колькі там, што будзе? Ну, мы там... Чалавек 30 будзе. Мы ж пачаткова абмяркоўвалі, ну, колькі у вас там? Ну, кажу, чалавек 30-40, ну, колькі там з 2 домов? Ну, просто так, просто сустрэча там у парку, в лесопарку. Мы заезжаем, там ставим машину, выходим,
І я гляжу, що тут не 30 і не 100 чоловік нават, і не 200, було более. Ух ты, а что тут робіць? Ну ладно, і будем... Ну, А то що дамовились, то і робіть. Я поставив камеру, але я потім до них дотягнутися не мог. Там без просто... усілякого узмацнення просто починаю грати, амаль одразу. Леслі поставив 2 стативи, ну і просто там ходив з ними, люди стояли, і все, ми поспівали пісні нормально. Ну, гэта такое бескрыўднае было, насамрэч. Там нават ніякай такой думкі о том, што камусь гэта спадабацца не можа, там яшчэ тортики Анекдоты нейкія распавядаюць. Тортики такое, ведаеш. Потым уже гарбату людзі пачалі ставіць, там, адкарковваць тэрмасы, гарбата, кексики, ўсё. І такое, значит, слухайте, здаецца, трэба разыходзіцца, таму што пад'ехалі ўжо машыны, пад'ехалі аўтобусы. І такое пайшло. Так, людзі, разыходзімся, але не паасобку, па 3, па 5 чалавек, разыходзімся. Ну, мы склаліся, я даў нейкае інтэрв'ю, здаецца, там студбая дзяўчына была. Ну і все, і мы пайшлі, мы ўсё склалі свае. А я сцяг не сняў. Ну, транты мы свае склалі і ідзем. А Леслі застаўся сцяг на пляцаку. Разам з намі яшчэ там нейкія людзі, там нейкія там артысты падышлі. Ну, ой, мы таксама хадзілі без гітары, ўсё. І мы ідзем, і на нас пачынаюць выбегаць. Тут я разумею, колькі іх прыехала. Я думаю, там 2 ці 3 машыны. Потым уже, калі сидзелі ў камеры, ну, хлопцы сказали, нет, до вас приехало 7 адзінак тэхнікі. У нас приехало некалькі тых самых зеленых мазаў. Гэта не аўтазак, гэта машына асабістага составу з магчымасцю транспартацыі правапарушальнікаў. Приехало 3 аўтазакі, яшчэ зеленый аўтобусік невялічкі. І мы выходзім ужо з гэтага парку, і на нас бачны мой аўтамабіль. Ну, мы бачым машыну Леслі, на якую мы прыехалі. І на нас, значит, мимо нас выбегаюць вот это самые цивільныя у масках і з дубінкамі. Потым паўз нас наўскасяк прабегаюць это самые у аліўкавай без аператыўна-тактычнае, значит, адзенне без апазнавальных знакаў, чорныя без апазнавальных знакаў і уласна АМАП з надпісам АМАП з нумарам тут і на спіне. А мы ідзем праз іх, і они там нешта там спрабуюць рабіць замах. Ну ладно, і праз нас, і мы ўжо амаль выходзім. І потым толькі я з-за спіны чую: о, блин, гэтага са сцягам на пляцаку бяры. І праз секунду. І гэтага патлатага з гітары таксама. Ну, потым нас хапаюць і цягнуць. А я такі, машина. У меня тут машина, все. Так, смотреть вперед, блядь, идти прямо. И меня таки хапает, ну, невысокого роста, але так у веку, там, ну, хіба там, каля 30 год, ну, так упевнено, цап меня, идти вперед, не оглядываться. А я ему так само у тон кажу: я артист и музыкант, у меня музычный инструмент, коли зламаешь, блядь, дам, блядь, усім пиздю. Пробачьте. И он так: я тут не уповноважений, кажу, і зато я уповноважений, мені інструмент, да, зрозуміло? Ага, ну да, зразумела. Аслабіў хватачку, і мы, значит, ідзем наперад. Ідзем, і мы праходзім цікавая рэч, таму што паміж імі стасункі вельмі дзіўныя. Я за гэтыя суткі я ўбачыў некалькі таксама. Там такая іерархія. Там і іерархіі няма. Там просто ідзе тотальны раздрай паміж імі уласна. Таму што на моманце затрымання мы ідзем, і, значит, стаіць гэты зялёны маз, адчыняюцца дзверы, і там такая звісае, такая, памятаеш, малпачка ў чорным звісае, пачынае фігачыць дубінкай па кузаве і крычыць: давай да нас сюды іх заводь, давай сюды. А гэты, хто мяне вядзе, ён яго матамі: заверни, дзверы зачыні, дай людзям прайсці. Куда? Сюда к нам их давай, блядь. Ну, не буду казаць. Подцярыся, блин, завали. Дзверы зачыні, дай прайсці да аўтазаку. Чаму да аўтазаку? Цябе не спыталі лайно. Ну, это так, калі культурна. Ну, там матная мова, яна, разумееш, 80%. І гэта такі пакрыўджаны такі дзверы зачыні, калі ласка, праходзьце. Мы заходзім, Леслі пачынаюць заводзіць. Бегом Леслі говорит: як я бегом пойду, блин, у меня тут гэта ўсё, да, повольненько, да, я стою, палю. Заходим, я кажу, блин, зараз, блин, вось допалю,
і зайду. Стаяў, дапаліў, все кінуў, зайшоў, захожу і кажу, так, рэчы ў пол, рэчы кінуць, телефон выключыць, і кажу, у мяне гітара. Грошей каштуе. Да, у мяне гітара, калі што, вам будзе трындзец. Ставлю яе на сядушку в аўтазаку. І амапавец такі кажа, слухай, можа на пол поставить. А что, говорит, ну, поедем, хиснется, я, сяду и зламаю. И что? Поклади, ничего з ёй не будет, я буду контролировать. Я кажу, ну, тогда ты отказываешь. Не збрехав. Не збрехав, да. Слухайте, я вот гляжу на вас, таких рок-идолов, и думаю... Рахидол. В одно слово. Рахидол. Рахидолов, да. І думаю, вот як бачиш фотки, калі там гэтыя затрымліваюць і чалавек падае, яго там падхопліваюць, нясуць, закидываюць в аўтазак. Вот как вы сели и сказали, не пойду. Вот. А там была такая гісторыя, калі уже пазней так, дзяўчына была одна. Дзяўчына такая гераічная, якая яна нават, по-моему, імя не назвала. Імя не называла. Адзінае, што я ведаю, яна ўрач-педыятр. Ёй... О, ты ведаеш больш за мяне. Так, ёй, ну як, гадоў, можа, 29 і 30, яна ўрач-педыятр, і яна просто пайшла ў такі адказ. Сітын. Все, села і рабіце, што хочаце. Які-небудзь крымінальнік так часам не робіць. Яна просто ўсё. Sit-in, log-in, ўсё. Яна нічога не рабіў, ўсё. Я нічога нікому не скажу. Яна пайшла ў адмову 100%. Я нічога не прызнаю, ні ў чым не прызнаюся, нічога не буду падпісваць. Ой, і нацягались. Я не разумею, за што мяне арыштавалі, все, і трындзец. Я буду, сяджу, альбо ляжу. Яе просто, каб перасоўваць, ужо у Раўсе яе на руках насілі. Так. Міліцыянеры яе насілі на руках, яна адмовлялася. І тое потом же ж на Акрэсціна таксама. І потым нас разам з ёй прывезлі нас на Акрэсціна, і на Акрэсціна яна адмаўлялася выхадзіць з аўтазаку. Яе вынеслі з аўтазаку, паклалі на падлогу. На якую падлогу? Прыстасавалі яе спіной да сцяны, і яна сядзела. На зямле гэта было, на асфальце, уначы. І яна сидела. Так. Это самое, здзекваліся з яе, яна просто ніякай увагі не звяртала нікого, просто сижу. І потым это працягвалася, ну і ўрэшце рэшт дажалі, ёй далі, здаецца, 13 сутак. Яна дагэтуль яшчэ, пэўна, на жодзіна яшчэ адбывае. Але гэта гераічная дзяўчына, гераічны ўчынак. Не, наши дзяўчыны наогул... Наши дзяўчыны, гэта просто атас. Гэта такая моц, вось усім... Яны не ведаюць, што з імі рабіць. Яны не баяцца нас, мы не баімся іх, але тое, што робяць дзяўчыны, гэта аддзельны артыкул, яны просто ходзяць і... Гэта сакрэтная зброя нейка, разумееш? Просто яны... Это наша беларуская сакрэтная зброя, гэта наша беларускія дзяўчыны і жанчыны. Вось за гэтыя дні мы ў гэтым упэўніліся. І тое, што тычыцца і нашага ўласнага жыцця, гераізм жонкі Леслі, Інна, вялікія прывітанні, вялікі рэспект, і тое, што потым я дазнаўся, што зрабіла, напрыклад, моя дачка, вось за гэтыя дні, калі потым я ўжо там учора пачаў чытаць сваю ленту в Фейсбуку, і калі там, просто ў Фейсбуку пішуць пра маю дачку, я так, ох, ты ж ніфіга сабе. Нашыя дзяўчыны, і тое, як сем'і, і што рабілі там для нас, калі мы атрымоўвалі перадачы, і тое, што рабілі валанцёры, таксама там большасці дзяўчыны, там, не ведаю, моя сям'я, твоя сям'я. Валанцёры наогул, там жонка прыйшла, яна прыйшла, не ведала нават, што туды класці, што рабіць, а валанцёры зрабілі ўсё. Так, кладзі гэтага няма, на, возьме ў нас, вось, нармалёва такі пакет зрабілі, гэта так. Канешне, як высвятляецца, калі пачынаеш пытацца, частка укладаў перадачы, яна ўсё ж такі расцягваецца. Не, так. Некаторыя рэчы просто до нас не дайшлі, як я потым пытаюся. Ну, я не пытаюся, а просто мне пытаюся, а там гэта до тебе дашло, гэта до тебе дашло. Я кажу, не, сок до нас не дайшло. Я нават не доукладняў, как наогул. Я нічога не дакладняў, просто, ну, вось я зараз сустракаўся таксама з сябрамі, якія прывозілі, ўсё, кажу, ну, як, а соку хаця б пакаштаваю, які сок. Не дайшло. Ну, пра суд усё зразумела.
по скайпу, сведка у балаклаве які-небудзь, протокол, які з супярэчнасцямі. Там вельмі весело было ў выпадку з Леслі, бо ён адмаўляўся, і яму, значыць, адправілі справу на дапрацоўку. Дапрацавалі справу, што яны перапісалі протокол, што ён не граў на гітары, Але а скакаў. просто бегаў, скакаў навокал, размахваў сцягам і крычаў «Жыве Беларусь!» І зноў такі роўна весь паверх. Якая фігня, дзе, блин, скакаў, я здымаў усё, так як можна скакаць? Што вы пішаце лухту? Я пытался першай справы, я кажу, а вы наогул себе представляете принцип работы видеокамеры? Как я могу с GoPro там в ладоши хлопать, там, как я могу скакать, что я сниму при этом и смысл вообще? И вообще представляете, какой я вес, сколько я вешу и что для меня каждый прыжок? Я в конце концов не выдержал уже во второй серии там этого суда, я спросил свидетеля, Юра Васкевич, я тебя поцелую потом, если Яцкевич, да, захочешь. Яцкевич. Вот это вот. Да, Юра Васкевич, да. Вот Васкевич, запомнил. Яцкевич, по-моему. Васкевич, я видел его этот бэджик. Вот. А, у меня был Яцкевич. Я это имя запомнил на ўсё жыццё. Дык вось, я просто Мы спытаўся. поцалуемся. Нам яшчэ трэба заехаць у заводскі раус, Так. каб узяць копію протоколу. Угу. Так, так вот я пытаюсь... Как высоко я прыгал. Ну, там была такая пауза вельмі... Яны, калі не ведаюць, што адказваць, яны просто выключаюць дурны так... Там заўжды гэта сидзіць суфлёр, і ён ім падказвае. Гэта так камічна выглядае, асабліва, калі чалавек сидзіць у балаклаве, і ён такі, ведаеце, як грыбок, такі сидзіць. Так. А яшчэ сувязь не вельмі, і там трохи... Чего? Что он от меня хочет? Свидетель, пожалуйста, сообщите, что она докопалась до меня. У меня была комичная... Цирки на дроте, на У меня была самом деле. комичная... Карацей, ён так и не сказал мне, як высоко я прыгал, и... Ну, я думаю, як бубка приблизно. Ну так. А мне яшчэ вызвал там, выклікал, я чакаю прымовы, і з'яўляецца такі местны нейкі там чын, і кажа, с вами хотят поговорить. Ну, і у суседні пакой я прыхожу, а там такі стаіць хлопчик у костюмчике, синий костюм, як их называют. Синий костюм и синяя Так. масочка. Ага. И такой, ой, здравствуйте, я из КГК. Я говорю, привет. Привет. Да. Я хочу с вами поговорить. Я говорю, а я в качестве кого тут? Он такой, ну, просто хочу поговорить, а я не хочу с вами разговаривать. И тут у него ступор такой, как это? Они думают, что все так мчатся к ним поговорить. Самое, надо поговорить. Зачем? Есть вопросы. Я не хочу есть вопросы. Ну, типа того. Я потом... Он же пытается как-то вывести на беседу и говорит, вот вы же музыкант, такой показывает, что он знает, кто ты такой. Я говорю, ну да. Раз музыкант, вы, наверное, шли на марш, ходили с барабаном. Я говорю, с геликоном ходил. И он еще сидит такой, пытается понять, что такое геликон. Не, ведаешь, геликон не. У твоим выпадку... Это просто праздник. У твоим выпадку сизофон. Да не, у геликон ты не улезешь. Далее там я просто взрываюсь, скажу, вы представляете, сколько я вешу? Он такой, килограмм 100. Я говорю, 152 не хотите? Вы представляете, говорю, мне сходить в магазин купить булочку, это проблема. А вы мне хотите, чтобы я несколько километров с барабаном отшагал? У нас была ідэя зрабіць лок-ін у камеры на Акрэсціна, дык каб замкнуць дзверы ў камеру, і мы планавалі зламаць, значыцца, гэта самае шклонкі металлічныя, падперці імі дзверы, а для вернасці яшчэ і Леслі пакласці. Там такі, скончылася чым, там, я кажу, што нікуды не хадзіў. Я яму, дарэчы, в один момент нават не солгал, я сказал, на марше я никогда не участвовал в качестве пешехода. Только на мото, только мото. Нет, справа в том, что он таки разбеленился там, начал вот это вот, у них всегда одна и та же песня. В нас кидают арматурой, распыляют газ. Я за тот день, то есть за эту неделю дважды это слышал. Сначала мне гаишник рассказывал, как в них газ распыляет, арматура летит. У отделе так само нам сказали. Ну, так. Тоже избивают. Да, потом я говорю, а вы хоть одно дело возбудили там по этим самым, по
пыткам. Ничего не было. Я говорю, окей. И тут смотрю, он поднимается и уходит. Я говорю, что он говорит фамилии Тарайковский, Шутов и Вихор? Тарайковский, говорит, сам себя застрелил. Я там был и стоял со щитом. Это на моих глазах произошло. Стоп. ГГК. Стоял со щитом. Что-то, думаю, не то. Я говорю, Воробью с КГК. говорю, вы говорю, лжете. Это неправда. Вам не стыдно врать? Просто вот так откровенно. Мне не стыдно. Вы свободны. Вот я встал и ушел. А потом я прихожу, мне кажется, что 8 суток, ну, я Киим, 8 сотни, и все. Я прихожу, меня сажают у покой, там уже 30 человек чекають розтусовки, а Саню я убачив потім тільки у неділю. Так. Это был авторок. Его адвезли на додатковое посяджэнне, і праз 20 хвілін нас з рэчамі ўжо ўніз у калектар, 20 чалавек, і нас адвезлі. Прычым выпадкова, яны ж нічога не кажуць, гэта рэдкі выпадак, калі нас прывезлі ў завадскі раус, калі нас выгрузілі, звычайна не кажуць. А тут было цікава, што ўзялі, з намі сядзеў Вова, цікавае прозвішча Лагерь. Да? Ну, свайго кшталту герой. Яго абвінавачвалі тым, што ён каардынатар, што ён каардынуе ўсе гэтыя рэчы. Лялькавод. Ён у нас так і быў, такі каардынатар. Яго ўзялі з роварам, пабілі трохі, але разам з роварам завезлі. І нас, калі выпускаюць, ну, мы выходзім з машыны, і адразу рэдкі выпадак стаіць там капітан і кажа: вы знаходзіцеся на тэрыторыі завадскога раусу, велосипед забярэце потым, калі вам будзе прад'яўлены. Гэта рэдкі выпадак. І потым, калі нас уже, пакуль Леслі быў дадатковы это самы суд, а нас адвозяць выпадкова канвойны, сказаў, там раздавалі апошнія перадачы, так надо ж аддаць, а то іх зараз запруць на Жодзіна, а нічога мы не перадамо. І мы такі стаем до вас: ага, ясна, везуць на Жодзіна, окей. Все, і там гэтых: што ты, блин, сказаў? Што ўжо ляпнуў, ды ляпнуў. Мы ўжо ведалі, было спакойна. Дарэчы, пра Жодзіна, але пакуль што Ганна Новік неверагодная. Ірына Беляўская не думала, што страшнае можа быць такім смешным. Дзякуй. Святлана Дромова, дзякуй, чувакі. Ярослав Иванюк, прывітанне памідор. Мікалай Свірко, хлопцы, ангарская з вами. Ну і гэтак далей, гэтак далей. Але я пра іншае. Вось сёння у нас была в эфіры дзяўчына. Я слухал. Такая, якая чула памідорова. Якая прыехала з Жодзіна вось буквально некалькі дзён таму і расказвала. Говорит, сяжу сабе спакойна ў нашай жаночай камеры ў Жодзіна. Праз некалькі дзён раптам чуем у суседняй камеры, як падняўся рогат. А там і кажуць, памідора кінулі ў камеру суседнюю. І кажа, там пастаянна з той камеры рогат і жартачкі нейкія чуліся. Дык што вы там, з чаго вы там рагаталі? А што, такая былі нашыя суседкі ў цябе сёння? Так. А яйцы, яйкі, дзе ж вы, девушки, вось вяртаючыся да размовы наконт наших дзяўчын, слухайте, жаночая камера з нами была, вось на суседняя, у Жодзіна. Можно я распытаю? Вот это мы... Такая тишиня, все уже пообрубались, и мы я лежу, я уже драмаю, так... Жаночие голоса: «Живе Беларусь!» Это на Окрестине ще, так? Так, про сон. Живи! А потом нас еще забирали, нас ведуть, такая тишиня, и куполинку дзяўчына п'ють. Та так добра. Я на вот потом убачив їх, я особенно спросил, як її зовуть. Вера Валько, ось. Таким голосом. На Окрестіна, насупраць нашай камеры, бо мы на Окрестіна былі ў 3 каморах. Камора номер 3, камора номер 15, это на другім паверсе, і потым камора номер 2. А калі мы былі на першым паверсе, насупраць нас у першай нашай каморы, першая камора была номер 3, насупраць нас дзяўчыны сядзелі, там іх было, здаецца, іх было 6. Мы сядзелі ў 4, а іх было 6. Дык вось гэта вот 2 дні, пакуль мы там сядзелі, гэта было увесь час, дзеўкі спявалі, смяяліся. А ў пэўны момант... Персонал не ведае, што рабіць. У пэўны момант у нас сабралося колькі посуду на тых самых імбрыкаў, ну, не імбрыкаў, кубкаў металічных. І у нас іх нешта доўга не забіралі. Памідор давай там. Я там нудзіўся, узяў лыжкі і пачаў граць на лыжках, а потым составіў гэтыя самыя 3 кубкі
і пачаў то самае атрымалася некая такая бразільская штука мы так пожалі хвілін 10 там ўсё кінуў чую дзеўкі ўзялі свае там лыжкі талеркі таксама і там Вы яшчэ спявалі самба? сама жыве беларуса коридорныя бегаюць не ведаюць што рабіць Дарэчы пра спевы па-першае прывітанне вам абодвум ад спадара Таболіча экс-кандыдата ў прэзідэнты прэтэндэнта група я апошні я апошні хто далучыўся дарэчы я хвалюся дагэтуль і нават я гэта ўсім паказваю міліцыянтам у тым ліку так сейчас пакажа корачку конечно корачку абавязкова безумоўна знаете яна з табой акрэсцена і жодзіна прайшла ўсё яна за мной прайшла гэта ж артефакт з аўтографам Лідзі Михайловны вот бачыце якія людзі сядзелі дарэчы вось Тацяна Егорова пытаецца можа вы напісалі нейкія новыя песні ў камера ну калі ласка праспявайце я тут у анонсе сваім таксама задаваўся таким пытаннем можа быть мы хутка пачуем турэмныя песні выкананні дуэта Памідораў Наважылаў крымінальнае кола разумееш у Памідораў да гэтага моманту быў уже зроблены цэлы альбом навошта далей пісаць а я за гэтыя дні накатаў 12 лістоў рукапіснага тэксту зараз апрацоўваю мемуары такія архіпелаг ёсць такі стэрэатып што ў турме нібыта там уздымаецца творчы патэнцыял усё такое але больше спаць хочацца паспаць хочацца але не выдаецца таму што чаю так чаю гарбаты лайфхак потым распавяду але ўсё ж такі там і паспаць не выдаецца калі табе ўначы 100-ваттная лямпа а там рух там сталы там постоянно нешта там грязь туды іншыя рэчы там нешта ўзгадваеш я спрабаваў шчыра я спрабаваў нешта пісаць але нічога не выходзіла ўсё ішло у крэатыў які як кажуць in-time тое што адбываецца зараз стендап збольшага стендап некаторыя рэчы записываліся напрыклад вось тое што мы прыдумалі адразу у нас свята дзень не ўсіх святых вот это мы адзначылі дзень як не ўсе дома дзень не ўсіх святых да, мы там яшчэ там прыдумлялі усялякія рэчы потым у Жодзіна мы там таксама прыдумлялі што значыцца калі тараканы гэта стасікі это вядомая да это вядома чамусьці у нас у нашай 19-й камеры з'явілася такая што гэта касманаўты яны чамусьці у нас кірылы у нас дзе я сидзеў там шмат цікавых людзей было там напрыканцы ўзнік новы лозунг беларускай дзяржавы які павінен быць на гэтым гербу з капустай напісаны гучыць ён так чакай горшага не шукай логікі так потому что логіка яна адсутнічае няма як да жалю няма закона гэта толькі для дэкларатыўна але ўсё тое як мы потрапілі узнікла калі астатнія законы няма прымовы як іх увогуле робіць вось две аднолькавых сітуацыі аднаму даюць 8 а другому 15 а як наогул ці так можна было а можна А что так можно было? Можно было. Дмитрий Сивчиков пытается, калі ножик выпустить книгу? Трэба ж рэдактуру мусіць яна прайсці. Я ж мушу таксама паглядзець, раптам ён там слухайце, А я ніколі я не ніколі не выпусціў. Я не ведаю. Вось правду не скажа пакуль. Ты лепш раскажы, як там за Буковского драліся. О, так, нам бітва за Буковского. Ведаеце што? Каб быць насамрэч шчырым, там свой сусвет. Што на Акрэсціна, што ў Жодзіна вось гэтая пенітэнцыярнай сістэме вось менавіта там унутры не хто цябе бярэ, ніхто цябе нават прымае у прыймальніку. Пакуль ты чакаеш свайго лёсу, нас 4 запхнулі ў адзін стакан, так
так званы. І мы там гадзіну ці больш мы там стаем. Мы ўжо нават спалі там стоячы. Мы нават синхронизовались. Просто по жестах. Нас удвоем там был Леша Хмелевский, он директор фирмы Green Black. Гарбата і кава. Гарбата і кава. І ми, нас... Вова Лагер, Леслі і я. Ось лагер і помідору, яны стаять яшчэ іх правяраць, а нас з Хмелевскім запихнули ў стакан, і мы стаім такія, що разговорчики! І так поворочуємося, ну просто синхронизовано, і так, опа! Ну, там вельмі шмат таких жестов были, да, і потым, калі на суд быў, значит, спачатку судзіць мяне, а у калідоры ўжо чакае Лёха Хмелевскі. У мяне пакуль перапынак, я устаў, хожу, і Лёха паварочваецца, і просто не згаворваючыся. Оп. Ну, таких шмат. Синхронизация думок. Вось там свой сусвет. І людзі, якія там працуюць, бо працуюць. Не тыя, хто там прывозіць, адвозіць, а тыя, хто там знаходзіцца на стала. У іх свой сусвет, і яны, я заўважыў, яны непрызвычайныя да таго наплыву, да такой колькасці людзей вось цывільных, палітычных, як яны кажуць. Распавядзі гэты момант, калі помніш, там ноччу там яны лаяліся, там адзін казаў, што нам хана, а другі працуй давай. Там у іх між сабой цёркі. Я яшчэ б хацеў пра гэта распавесці, але, значыцца, што мушу сказаць адразу. У нядзелю мы до каморы дайшлі толькі прыкладна бліжэй, ну, у глыбокай начы, бліжэй да 4:00 уначы, і нас заводзяць у камору, значыцца, скідайце свой абутак, апранайце там фірмовыя тапачкі, як на асаблівым рэжыме, з нумарам камеры. І мы, значит, тапачкі самыя апранаем, адчыняюць нам дзверы каморы, мы заходзім, і я кажу, а ТРСК. І тут я ведаю, дакладна, хлопцы, мы з вами ў новым корпусе у ІВС. З чаго ты ведаеш? Я кажу, таму што мы з вами акурат там, дзе здымаўся прапагандысцкі сюжэт, азаронку, менавіта ў той самай камеры. Это по столу было бачна. Усё тое, Светлана зачыняецца, да? То есть яна з дзвярыма. Гарачая вода. Ведаеце, гарачая вода з крана. А ў тым корпусе... Ну, так, щоб помідори посадили в нейкую звычайную камеру. Была такая ідэя, што... Але, значит, раніца, ну, каб просто, ну, смешна анекдоты, але давайте будем шчырымі і распавядаць, як ёсць. Раніца, перад сняданкам, яшчэ сняданак не прынеслі, грукоча кармушка, адкрывае і кажа, прымай. І нам адразу 2 двухлітровых балона вады, 4 рулоны туалетнай паперы, яшчэ вільготныя, 4 зубныя шчоткі, 2 тюбікі пасты і вільготныя сурветкі. Так. Это адразу ўсё на опа. Потым прынеслі кашу аўсяную. Ну і ўсё, і пачалося наша турэмнае жыццё. І адзіная гарбата ў сотні. Гарбата. Адзін раз у сотні. І адзін раз у дзень гарбата, толькі з раніцы. Потым, значыцца, прыйшоў кіраўнік падраздзялення з калідорным, прынеслі кнігі. І тут пачалася нейкая размова, кшталту там гэта там не цікава, а тут, ведаеце, аркушы вырваныя, што вы тут носіце, не нравіцца, не чытай. Ну, Леслі пайшоў ізноў, значыцца, у наезд. А яны ж, ну, ім гэта не трэба, ведаеце, там, калі ты пачынаеш шмат думаць, узнікаюць праблемы. Ну, там свой сусвет, і яны не падрыхтаваныя. Яны падрыхтаваныя, можа быць, да таго, каб працаваць з пабытовымі злачынцамі, там, з хуліганамі. Дэпартанты, опять же. Вось гэты, там на яго прыкрыкну, ён баіцца. А тут крычыць, а на цябе глядзіць і усміхаецца чалавек. Я табе руку заламаю, а хоць 2. Яны не разумеюць. Гэта можна зразумець. Я не становлюся на іхні бок. Але была цікавая рэч, што там я тут начальник подразделения, будете вот так вот себя вести, я же могу и по-другому. Мы по доброте душевной вам тут приносим книжки. Это можно понять, это можно зразуметь. А будете так себя вести, вот на 3-й этаж пойдете и будете по-другому разговаривать. Уже будете с другими ребятами разговаривать, с рисунками на теле. А мы такие кажем, секундочку. А ничего, спадар,
что ты ўжо размаўляеш з хлапцамі з малюнкамі на теле. Ну, самі як ты кажаш. Ну, самі так. А калі я кажу, Леслі, покажи, а у Леслі на тулаве там старая беларуская руна з аднаго боку і варовская зорка на 8 іклаў з іншага. Так ён за мяне і завеўся, що я І сказав, такі. можете сесть, і я кажу, ну, наконец, надо. І так адразу, ну все, нормально развеліся, і потым уже смяяліся, так уже потым жартавалі на нас. Не, насамрэч, я кажу, мы разделили адразу, што есть вось гэтыя чэрці, якія пятак хаваюць под маскай, под балаклавай, а есть персонал. І гэта... Ёсць персонал, і у іх вельмі, у іх, каб усе ведалі, у іх ідзе страшны раздрай. Уначы мы чулі там перамовы, да, блин, я замочу этих самых там легко, говорит, ага, блин, смелый пошел, давай, попробуй, соберись вот этого из третьей камеры, что ты с ним сделаешь, ты про Леслі. Потым была гісторыя, калі ўжо нас на суд так званы. Дарэчы, калі хто-небудзь бачыў апошнюю кароткаметражку з Ефремовым, якая мусіла выйсці ў той самы дзень, калі ён збіў і забіў чалавека, кароткаметражка завецца «Працэс». Так вось, калі я глядзеў яе, думаю, што гэта фантазія, там сітуацыя такая, кароткаметражка пра суд па скайпе. Так вось, калі потым мяне прыводзяць на гэты суд, я бачу, што гэта ніфіга не гіпербола. Менавіта так усё і адбываецца. Як у кіно пабыло. Ну, а, значыцца, потым мяне адводзяць з гэтага суду, я уже поразмаўляў з начальнікам этого ІВС, і ўсё, ён запомніў, ну, калі застанецеся, нормально, хлопцы, у нас пасядзіце, бібліятэка у нас добрая, ўсё такое. Кажу, ну, калі што, дык калі ласка мне чалавека са мной у одну камору, гэта вялікі хлопчык, окей, мы там. Я потым нават здзівіўся, калі мяне на Жодзіна перавадзілі, я думаю, ну, зараз з памідорам сустрэнуся, але ж... Ну, не атрымалася. Ну, у мяне таксама была вельмі добрая кампанія. Мне наогул везло. Я з фізікамі сидзеў, з біёлагамі, разумееш? Я с айцішнікамі. Таксама з айцішнікамі, там калегі з маёй працы былі. Это было смешна. Хлопцы, Я просто хочу распавесці. На заканчэнне, давай. Калі адводзіць, і, значыцца, мяне ведзе там ці то капітан, ці то майор, і ён нешта затрымаўся, а я іду сабе сам, адзін. Выходзіць так. А так нельга. А так нельга, бо гэта парушэнне. А ў канцы калідора стаіць, значыцца, прапаршчык, які разлівае ўжо абед, баландзёр. Ён разлівае. Ён убачыў, што я іду адзін, затрыманы, ідзе адзін па калідору. Ён рыпнуўся, ён падбег да мяне і кажа, стой на месцы, павярніся, рукі за спіну, вочы ў сцяну. Стаў і пайшоў назад. Гэта, значыцца, які затрымаўся. Товарищ прапорщик, что вы себе позволяете? Что такое, что самоуправство? А он уже разливает воду. Иди сюда. А он его посылает. Прапорщик посылает майора, там, капитана. Что ты себе позволяешь? Иди сюда ко мне. И идея начинается лаянка. Я стою, все это слухаю, разумеете? Лаянка, лается. Вышей стоячие с прапорщиком. Ты бы мне ответишь, и прапорщик ему отповедает, что? Кидае гэты самый палон и кажа, вось ты зараз будешь разливать, калі ты на меня наехал, я зараз все, а ты зараз будешь кормить людей. Что ты себе позволяешь? Я себе ничего не позволяю. Увага, гучыць фраза. Моя справа людей кормить, не моя справа людей затрымоўваць и саджать. Ну, и потым ён яго паслаў, ніжэй стаячы паслаў старэйшы і кажа, ідзі ты на, мне людзей трэба карміць, а ты, блин, сажаеш, это твоя справа, ўсё, ідзі, не лезь да мяне. Таму, ну, ёсць нармальныя людзі, якія, ну, у якіх адбываецца, сістэма, яна вагаецца, і ў Жодзіна таксама. Там мяняюцца ў Жодзіна, суткі працуюць жодзінскія, суткі прывозяць з Менску. І менскія гэта зверы. Так. Гэта зверы. А жодзінскія, ну, там все нормально, свая земля. Не тое, што дамовіцца, ну, просто... Больш рэальна яны больш адпавядаюць менавіта літары закону, менавіта таму, што як трэба, ну, існаванне ў гэтых умовах. Дякую, вялікі хлопцы. Цалкам даўлатаўшчына. Дякую, вялікі хлопцы. Я разумею, што з вами на гэтую тэму можна гаварыць
до вечара, У але мяне на і жаль досвід ёсць яшчэ да жодзіна, жыццё яно доўгае. ну да. Ну і гэта сведчанне таго, што нязломныя ўсё ж такі людзі, што дзяўчаты прыходзілі, казалі, стрыжань толькі наадварот яшчэ Дзяўчатам з'явіўся. прывітанне, таму што вось калі была сёння у цябе госціка з нашай з камеры Свайго паверху. наша 19, а гэта значыцца 36 камера, прывітанне ўсім, і дзяўчаты нейкім чынам працягнулі за сабой, яны сказалі сакрэтик, яны нейкім чынам працягнулі гадзіннік, і мы ў іх праз стенку дазнаваліся час. Да, про гэта было мне супер. таксама расказвалі. Дзякуй вялікі. Леслі Наважылаў, Леслі Найф. Александр Памідораў, Усім Віктор прывітанне. Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Прамова, і беларусы. Жыве Беларусь. Да, Прывітанне Жодзіна, прывітанне Акрэсціна і персаналу таксама прывітанне. до сустрэчы. Да сустрэчы.